Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Пахвалёны Езус Христос, вітаю вас у нашай радыёмарыйнай праграме, прысвечанай манаству ў Беларусі. І сёння будзем размаўляць пра рэдэмтарыстаў. У нашай студыі ў гасцях айцец Віктар Бохан, рэдэмтарыст. Хвала Христу, айцец Віктар. Хвала навеки. Заснавальнік вашай кангрэгацыі, святы Альфонса де Лігорі, казаў, што жадае, каб яго браты, так, не ручаюся дакладна за цытату, але сэнс такі быў, што каб яго браты зваявалі гэты свет для Хрыста. Раскажыце, калі ласка, пра яго жыццё і ці ўдалося яму дасягнуць гэтай мары сваёй? Можна пачаць з таго, што на сённяшні дзень рэдэмтарысты працуюць, калі не памылюся, у 77 або 78 краінах свету. Так што ў пэўным сэнсе нешта з гэтага ёсць. Можа, нас і не надта шмат у параўнанні, напрыклад, з францысканцамі ці салезіянцамі, ці нават тымі самімі езуітамі, але ўсё ж такі гэта значная колькасць, бо сёння нас дзесьці каля 5000 па ўсім свеце рэдэмтарыстаў і айцоў і братоў, таму што ёсць у нас такая вось разрозненне. А ўсё гэта пачыналася ў 18 стагоддзі у Неапалі, дакладней кажучы, бо адтуль паходзіць наш заснаватель, святы Альфонс Лігоры. Ён нарадзіўся ў сям'і ваеннага. Яго тата быў вайсковым мараком, і тата даў яму такое выхаванне даволі саліднае, у сэнсе такім, як мужчына, мусіш быць цвёрды, станоўчы, ісці наперад. А вось большая частка гэтай набожнасці, гэтай любові да Пана Бога і да другога чалавека, гэта ўсё ж такі хіба ў яго было ад мамы. І вось ён даволі рана прыняў рашэнне стаць святаром. І як да гэтага дайшло, ён, маючы гадоў 16, атрымаў тытул доктара юрыдычных навук, касцельных і свецкіх. Ён мог быць і ў касцеле юрыстам, і вось ён мог быць таксама юрыстам у звычайным судзе. Таксама ён працаваў якісьці час адвакатам у судзе, але заўважыў, што там шмат несправядлівасці. І такім чынам ён пакінуў гэты свет, бо бачыў, што нават добра ведаючы права, нават шукаючы справядлівасці, няма гэтай справядлівасці Божай. Справядлівасць у свеце, і толькі ў Бога ёсць гэтая справядлівасць. Ён вырашыў вось сваю шляхецкую шпагу, занёс у касцёл, злажыў на алтары Маці Божай і замест гэта прычапіў ружанец да свайго пояса, лічачы, што гэта значна лепшая зброя, чым яго шляхецкая шпага. І такім чынам, пасля доўгіх перамоваў з татам, змаганняў такіх, ён стаў святаром. Але ўсё ж такі бачыў, што звычайнае святарскае жыццё гэта яшчэ не тое, да чаго яго Бог кліча, бо у Неапалі, дзе было каля 30 000 людзей, было амаль што 1000 святароў. Адзін святар на 30 чалавек. Гэта от так. Калі б у Беларусі было столькі, то не ведаеш, што б мы рабілі. Вось. І шукаў пэўных спосабаў, як рэалізаваць сваё таксама святарскае пакліканне. Першае, што ён заўважыў, гэта тых людзей, якія бедныя, дзесьці там недавучаныя, не зашмат катэхізаваныя. Ён іх збіраў у так званых вечаровых капліцах. Але, у прынцыпе, такі пераломны момант, калі ён ўсё ж такі вырашыўся менавіта заснаваць такую кангрэгацыю місійную, гэта быў момант, калі ён па прычыне хваробы мусіў выехаць бліжэй мора, каб падыхаць гэтым свежым паветрам, выехаць з горада. І ён апынуўся ў скалах. Гэта невялічкая мясціна, нават сёння, дзесьці каля 20-30 кіламетраў ад Неапаля. І там спаткаў людзей, якія ніколі нічога не чулі пра Пана Бога.
некаторыя з іх нават ніколі ў касцеле быць можа ахрышчана, можа не. Невядома ўвогуле, што з імі адбывалася, яны нават самі не маглі дакладна сказаць. І вось там у яго вось вырысоўваецца гэтая канкрэтная візія таго, чым мае займацца гэта новая кангрэгацыя і да каго яна будзе пасланая. А менавіта, што ён і яго браты, таксама ўсе тыя, хто прыйдуць пасля, маюць абвяшчаць вось гэтую навіну, радасную навіну аб шчодрым Божым адкупленні для кожнага чалавека, асабліва для тых, хто дзесьці там збоку пакінуты, асамотнены, бедны і ўсімі забыты. Так вось пачынаецца гісторыя нашай кангрэгацыі ў 1732 годзе, дакладна 9 лістапада. І з таго часу што-небудзь памянялася? Ці збольшага не? Памянялася даволі шмат, хоць бы такая справа, што і на момант заснавання мы яшчэ не мелі хоць бы, напрыклад, сваіх канстытуцый ці рэгулы законныя, так як у многіх кангрэгацый маюць. Дарэчы, апошнія змены адбыліся пасля другого Ватыканскага сабору, калі вось адбылася такая рэвізія ўвогуле манаскага жыцця, то таксама нашай канстытуцыі вось дастасаваліся да гэтых новых рэаліяў сучаснага свету. Трошку змяніўся наш знешні выгляд таксама, бо заўсёды, калі бачаць рэдэмптарыстаў, то бачаць, што яны трошку інакш апранутыя, каларатка зверху зазвычай. Але ў прынцыпе гэта ўжо не так шмат змянілася, бо наш хабіт гэта вопратка дыяцэзіяльных святароў 18 стагоддзя з Неапалітанскага каралеўства. Вось адтуль наш знешні выгляд паходзіць, таму ён так адрозніваецца ад таго, што мы зазвычай уяўляем, калі вось думаем пра святара, пра яго вопратку. Святы Альфонс не хацеў прыдумваць нечага там асабліва новага, і ён проста выкарыстаў тое, што было на той час. Што тычыцца зменаў якіхсьці, тое, што пайшло, скажем так, трошку больш наперад, гэта, скажем так, больш роўны статус святароў і братоў законных у нашай кангрэгацыі. На самым пачатку браты законныя, яны ў першую чаргу былі адказныя за, скажем так, справы Божы гаспадарчыя. Гэта закрысціяне, гэта кухары, пекары, тыя, хто займаўся утрыманнем чысціні, гэта тыя, хто займаліся збіраннем ахвяраў, бо не было, рэдэмптарысты не прымалі парафіі, не займаліся такім сціслым душпастарствам, не былі пробашчамі, не былі вікарыямі, і таму ўсё утрыманне гэта з таго, што вось дзесьці атрымаюць яны, будучы на місіях, альбо з таго, што вось ахвяруюць дзесьці людзі побач, і таму браты законныя мелі важную ролю, вось былі тым першым кантактам паміж рэдэмптарыстамі і людзьмі. У іх было такое заданне, дарэчы, і вельмі часта братоў бралі таксама на місіі, яны маглі таксама, акрамя таго, што збіралі ахвяры ад розных людзей, то яшчэ таксама маглі дапамагаць людзям у падрыхтоўцы, напрыклад, да споведзі, у тым, каб правесці з імі разам рахунак сумлення, бо многія нават не ведалі, што нешта такое ёсць, і што нешта такое добра было б зрабіць, і нават не ведалі, як гэта зрабіць, нават калі ведалі, што яно патрэбна. І на сёння браты законныя, якіх стаецца засталося вельмі мала, іх ніколі не было невядома сколькі, але сёння значна менш, паскольку многія з гэтых справаў, заданняў выконваюць людзі свецкія ў нашых супольнасцях тут і там, і таму братоў законных у нас значна менш, таму што для выконвання харызмы нашай кангрэгацыі ўсё ж такі патрэбныя святарскія пасвячэнні. Бо гэта абвяшчэнне Божага слова, бо гэта справаванне сакраменту таксама. Тут уже без святарскіх пасвячэнняў то ніяк. Отец Віктор, вось вы прынеслі таксама місійны крыж, калі можаце, пакажыце, калі ласка, на камеру. Калі ласка, вось ён так выглядае. І распавядзіце, калі ласка, пра яго.
гэта так званы місійны крыж, ён не належыць сцісла да нашай вопраткі, да знешняга вобліку, так як, напрыклад, хоць бы у айцоў аблатаў ці у айцоў салятынаў, напрыклад, у іх таксама ёсць крыж, які трошку інакш яшчэ выглядае. У нас гэта тыпова місійны крыж, і яго маюць тыя, каму даручана была вось гэтае важнае заданне правядзення місіяў і рэкалекцыя, паскольку наш правінцыял, бо ён мае такую ўладу, ён выдае асобнае прызначэнне, ці хтосьці будзе пробашчым, ці хтосьці будзе душпастарам, ці, напрыклад, дае камусьці дазвол на прадаўжэнне навукі і потым будзе прафесарам, выкладчыкам дзесьці там. Вось таксама розныя заданні рэдэмтарысты могуць выконваць, і адной з іх з'яўляецца вось быць місіянерам. У нашым сэнсе быць місіянерам гэта не значыць, што паехаць кудысьці там у Паўднёвую Амерыку, ці у Афрыку, ці, напрыклад, на далёкі ўсход. Гэта ў першую чаргу ў нашым разуменні правядзення парафіяльных місій і рэкалекцый. І вось з гэтай падзеяй звязаны місійны крыж, вось місіянеры, кожны місіянер, які мае вось такое прызначэнне, мае таксама місійны крыж. Але перш чым ён яго атрымае, трэба прайсці дадатковую падрыхтоўку, акрамя семінарыі. Паскольку гэты крыж звязаны асабліва з місіямі і асабліва з тымі праўдамі, ён прадстаўляе тыя праўды, якія належаць вось да нашай пэўнай структуры місій, тое, чым мы займаемся. Першую чаргу гэта вось абвяшчэнне вялікай Божай любові, якая памерла за нас на крыжы, вось гэта сімвалізуе Езус укрыжаваны. Таму гэта найважнейшая цэнтральная праўда, якая вось будзе ісці праз усе дні на працягу цэлага тыдня місійнага, які зазвычай доўжыцца ад нядзелі да наступнай нядзелі. Гэта цэнтральная праўда, да якой будзем падыходзіць з розных бакоў. Другім момантам з'яўляецца таксама Маці Божая. Гэты рыс марыйны мы атрымалі ўжо ад нашага заснавацеля, ад святога Альфонса, і ён заўсёды падчас кожнага набажэнства, нават пасля імшы святой, заўсёды апошні быў такі маленькі марыйны акцэнт заўсёды. І таксама падчас нашых місій проста мы не маглі абмінуць вось таксама дзень прысвечаны Маці Божай. Марыя, якая заўсёды блізка Езуса, гэта таксама выражаецца ў тым, што мы называем марыйнымі заклікамі. Вячэрняя малітва на заканчэнне дня, таксама каб разам з Марыяй гэты дзень завершыць. Таксама падчас місіі ёсць. І апошні такі, можа, мала такі відочны, вось такі маленькі акцэнцік, але ён вельмі важны. Ён звязаны вельмі моцна з намі. Цяпер, можа, троху менш, але раней гэта быў вельмі моцны акцэнт падчас місіі. Гэта вось прадстаўлены ў форме такога чэрапа з касцямі, як сімвал вось вечнасці. Сімвал вечнасці таго, што з намі будзе пасля нашай смерці. І, дарэчы, такая трошку ўжо больш гумарыстычная гісторыя, яна вельмі рэальная, таму што падчас місіі, асабліва да Другого Ватыканскага сабора, цэнтральным, можа так не столько цэнтральным, сколько больш-менш пасярэдзіне місіі было гэта казанне аб смерці, і ў ім вельмі моцна падкрэслівалася, насколькі пекла страшнае. Дарэчы, між іншымі, з-за гэта часам рэдэмтарыстаў называлі пякельнікамі, бо яны гэтым пеклам страшылі так моцна людзей, што апавядалі, некаторыя мелі такую здольнасць вобразнага такого апісання, як гэта ў тым пекле можа быць, што нават мужчыны трасліся на гэтых святых місіях усе, і потым все хуценька беглі да споведзі. Сёння, канешне, мы ўжо так пеклам не страшым, але ўсё роўна падчас гэтага тыдня місійнага заўсёды ёсць такі акцэнт, калі мы звяртаем увагу, што ёсць таксама будучае жыццё, і мы вось гэтым нашым зямным жыццём выбіраем нашу будучыню, і ад гэта залежыць, насколькі мы хочам даверыцца Пану Богу. Гэта заўсёды серада, таму гэта вось больш-менш пасярэдзіне гэтага тыдня місійнага, на мяжы вось таго, што будзе далей, бо дзень наступны гэта дзень выбару Езуса Хрыста. І калі казаць больш так па чарзе пра самыя місіі, што гэта такое ўвогуле і як гэта выглядае, то місія гэта не проста якіясьці даўжэйшыя рэкалекцыі.
Бо рэкалекцыі гэта такі час засяроджання, вось паразважання троху, можа пэўным пераасэнсавання пэўных справаў. Місіі значна глыбейшыя. Гэта час ажыўлення веры, глыбейшага ўгляду ў сваё жыццё, можа часам перабудавання ўсяго жыцця. І таму яны мусяць доўжыцца трошку больш, чым 3-4 дні, бо на працягу гэтага часу зазвычай бываюць звычайныя рэкалекцыі 3-4 дні. На місіі мусім мець прынамсі гэты тыдзень. І вельмі часта, як прыязджаем на місіі, некаторыя людзі думаюць: о, яшчэ цэлых 8 дзён хадзіць штодзень да касцёла, а яшчэ можа і не раз трэба прыйсці ў касцёл, то некаторыя думаюць, што гэта страшна цяжка. Аднак пачынаецца ўсё зазвычай у нядзелю ад урачыстага увядзення місіянераў у касцёл. Зазвычай ёсць такі момант, калі ксёндз пробаш пераказвае ўладу у знаках вось гэтых стулаў святарскіх і ключэй ад касцёла, як знак перадачы духоўнай улады і фізычнай улады над усёй парафіяй. І хоць гэта жэст сімвалічны, то некаторыя пробашчы даволі сур'ёзна ўспрымаюць гэтую справу, яны стаюцца даволі пакорнымі на гэты тыдзень. Хоць бывае часам, што некаторыя хацелі б так пакінуць усё місіянеры ўсё зробіць, яны сабе выедуць, але без удзелу пробашча, то добрыя місіі, каб яны сапраўды былі такім духоўным уздымам, правесці вельмі цяжка. Дзень нядзельны, дзень пачатку місіі — гэта першая важная праўда, якая аб'яўляецца, гэта Бог ёсць любоў, Бог цябе любіць. Бо гэта фундамент усяго таго, што будзе далей, бо без гэта далей ісці не можна, калі чалавек сабе нанова не ўсвядоміць, што я вельмі любімы Панам Богам, што Бог аддаў за мяне сваё жыццё. Бо толькі тады можна казаць пра і тое, што робім панядзелак, гэта казанне пра грэх і збаўленне ў Езусе Хрысце, і зноў такі пазітыўны акцэнт, не гледзячы на наш грэх, мы збаўлены Езусам Хрыстом, мы не адны ў свайму граху. І зазвычай мы ў панядзелак таксама праводзім увечары крыжовы шлях. Ён з'яўляецца такой таксама пэўнай падрыхтоўкай да сакраменту пакуты, да споведзі. Бо у нядзелю, панядзелак і аўторак няма споведзі падчас тыдня місійнага. Гэтыя 3 дні з'яўляюцца падрыхтоўкай вось да гэтай важнай падзеі паяднання з Богам. У аўторак зазвычай гэта дзень паяднання ў парафіі. І вельмі часта не ўсе, канешне, пробашчы згаджаюцца, але ідэальная сітуацыя такая, што ў гэты дзень няма святой імшы. Ёсць спецыяльны абрад паяднання. Не столькі паяднання з Панам Богам, але сколькі паяднання паміж сабою. Вось каб потым дайсці ў дзень наступны да гэтага паяднання з Богам у сакраменце пакуты. Серада, вось гэта, так як я ўжо ўзгадваў, гэта дзень, калі мы абвяшчаем праўды вечныя, што мы скіраваны вось да гэтай вечнасці. Гэта дзень таксама сакраменту пакуты, кожны можа прыступіць да споведзі, каб вось час місіі гэта быў час такого сапраўды глыбокага паяднання і аднаўлення веры. І ў чацвер адбываецца такі важны абрад, дзе Слова Божае кажа нам пра выбар Езуса Хрыста, пра адказ сваім жыццём на пытанне, кім для мяне з'яўляецца Езус Христос. І знешняй формай гэта выразу з'яўляецца вось аднаўленне гэтых абяцанняў з хросту і падыход да крыжа, таго крыжа зазвычай, які будзе пастаўлены перад касцёлам, як гэты крыж місійны. Калі крыж місійны ўжо ёсць, бо, можа, місіі ўжо былі ў парафіі, то тады выстаўляецца іншы крыж, і людзі падыходзяць і вось складаюць такую асабістую у цішыні свайго сэрца дэкларацыю: «Пане Езу, ты ёсць мой Пан, я цябе хачу выбраць». Але гэта ўсё мусіць быць добраахвотна, гэта заўсёды падкрэсліваем. У пятніцу на місіях гэта дзень сям'і. Мы запрашаем сужэнствы, падчас святой імшы адбываецца абрад аднаўлення сужэнскіх абяцанняў, кожны сужэнства атрымлівае нанова гэтае благаслаўленне на далейшы шлях свайго жыцця. І зазвычай у пятніцу няма больш ужо пасля імшы святой вечарні ніякага дадатковага спаткання, бо калі у аўторак, сераду і чацвер была вось гэтая вечарняя марыйная малітва, то ў пятніцу ўжо няма. Бо гэта мае быць дзень толькі для сям'і.
яны маюць у сваёй сям'і вось перажываць гэтае свята. Субота дзень Марыйны, дзень прысвячэння парафіі Маці Божай. Вельмі часта таксама на суботу па прычыне той, што гэта такі зручнейшы дзень, запрашаем хворых таксама, ці мамаў у стане благаслаўлёным, ці дзетак маленькіх, вось робім для іх такія спецыяльныя спатканні, вось каб не абмінуць па магчымасці нікога ў парафіі. І, канешне, субота гэта дзень прысвячэння парафіі Маці Божай. Вось гэта такі асноўны момант у гэтым дні. Ну і нядзеля завяршэння святых місій, дзень, калі устанавліваецца місійны крыж, альбо калі ёсць місійны крыж, тады устанавліваецца таблічка як памятка аб святых місіях, каб вось гэты крыж нагадваў пра тыя падзеі, якія адбываліся на працягу гэтага дня, і тыя забавязванні, якія людзі прымалі падчас гэтых святых місій. Каб такім чынам не толькі нешта адбылося і забылася, але таксама каб застаўся знак таго, што адбылося. І каб кожны мог сабе ўзгадаць, што вось ён тут быў, тут складаў абяцанні, тут вызнаваў сваю веру, паводле якой забавязваўся жыць. Ну, гэта вельмі моцнае перажыванне. Былі вы зараз у Віцебску, так, на парафіяльных місіях, і ўжо такія водгукі чула, ну, наколькі людзі глыбока перажываюць іх. І тады вось у мяне пытанне, вы не сказалі аптымальна, як часта гэта можа быць, вось такія парафія запрашаць да сябе? Мы дзейнічаем паводле кананічнага права. Кананічнае права нам кажа, што ў парафіі місіі павінны адбывацца хаця б раз на 10 год. Яны не могуць быць вельмі часта, таму што развіццю рэлігійнага жыцця мае служыць нармальная, звычайная душпастырская дзейнасць. Гэта місія святых, гэта сродак надзвычайны. Але часам бывае, калі пробашч ужо ў парафіі гадоў так 15, 20, 25, бо такія парафіі ёсць, то добра, каб вось раз на гэтых 10 гадоў нешта такое адбылося, зварухнулася, бо гэта ёсць часам і таксама шанс для пробашча інакш трошку ўзглянуць на свае парафіі, і людзям таксама інакш глянуць на свайго пробашча, да якога вельмі часта прызвычаіліся. Ну, то бок я зразумела, што пробашч запрашае вас, так? Рэдэмтарыстаў на свае парафіі. Запрашэння пробашча мы ўвогуле не можам з'явіцца ў парафіі, бо ўсё таксама падрыхтоўка да місіі, гэта мусіць быць у супрацоўніцтве з пробашчам. А колькі часу праходзіць ад запрашэння да таго, як вы з'яўляецеся вось у парафіі? Мы так практыкуем, што больш-менш за год да місіі адбываецца першая размова адносна тэрміну, адносна падрыхтоўкі. Што змяшчае ў сабе падрыхтоўка? Падрыхтоўка, в першую чаргу, гэта малітоўная. Абвяшчаецца ў касцеле, што вось у нашай парафіі будуць святыя місіі, таму вось ёсць такая спецыяльная малітва за місіі, аб добрым перажыванні місіі. Гэта можа быць нават і за паўгоду, можа быць нават за год ці за 3 месяцы, але якісьці час. Але што значна важнейшае, каб да кожнай сям'і дайшло якімсьці чынам гэтае запрашэнне на святыя місіі. Каб не было такой сям'і, якая сказала, мы не чулі, што ёсць нешта такое, што будзе. Бо, на жаль, ёсць такія сем'і, якія не ўдзельнічаюць штонядзелю ў святой імшы, а можа для іх якраз ёсць гэтая нагода, каб вось нешта змяніць у сваім жыцці. І таму пробашча шукаюць розных спосабаў. Вось гэта іх заданне ў гэтым моманце, каб дайсці да як мага большай колькасці людзей. На жаль, не маем такой магчымасці, каб хадзіць ад дому да дому, стукацца ў дзверы, бо дзяржаўнае права, на жаль, нам не дазваляе на такую форму дзейнасці, бо гэта кагосьці магло б патурбаваць, перашкодзіць, і каб не нарабіць ні людзям праблему, ні сабе таксама, вось не вырашаемся на такі спосаб. Але, напрыклад, прыклад з Віцебска, ксёндз пробашч, ведаючы, сколькі ў яго сем'яў, падрыхтаваў для кожнага спецыяльнае пісьмо, з аднаго боку ліст, дзе напісаныя вось пра тое, што будуць місіі, захвота да малітвы і так далей, а на другім баку праграма святых місій, канверцік са сваім подпісам, і кожнай сям'і выслаў. Такім чынам вось часам даходзіць інфармацыя да людзей. Да кожнага, так. Отец Віктор, апошняе пытанне пра місіі, таму што ёсць яшчэ іншыя пункты, якія хочацца абмеркаваць. Ведаю, што вось аднаўляючы шлюб, аднаўляючы свой хрост, так? Мне проста распавядалі, што людзі плачуць. Ці ёсць у вас такія вось крытэрыі, калі вы самі для сябе вось вызначаеце, вось добра прайшлі
парафіяльнай місіі, а калі не, гэта вось што такое? Водгукі, можа быць, пэўныя? Скажем так, першая рэакцыя людзей на тое, як яны перажываюць святыя місіі, гэта, напэўна, ў канфесіянале. Вядома, што пра гэта не можна размаўляць пра канкрэтныя якіясьці выпадкі, а агульна толькі скажу, што па споведзях мы зазвычай адчуваем, насколькі пэўныя справы людзей закранаюць і насколькі яны пачынаюць гэта перажываць. Усёй паўнаты наступстваў і гэтых вынікаў і плёну святых місій мы, як місіянеры, не адчуем. Бо гэта будзе адбывацца пасля. Гэта ўжо ксёндз пробашны на месцы, перажываючы гэтыя адносіны з гэтымі рознымі людзьмі, будуючы пэўныя супольнасці і акцыі і так далей. Ён найлепш адчуе, як прайшлі сапраўды місіі. Адзінае, што для нас можа быць якойсьці праверкай, што адбылося ў часе святых місій, гэта так званае аднаўленне святых місій, якое адбываецца зазвычай год пасля самых місій. Я не так даўно быў разам з отцом Анджеем, мы былі ў Тракелях, на Гродзеншчыне, санктуары Маці Божай Тракельскай, галоўны санктуары Гродзенскай дыяцэзіі. Там у нас было аднаўленне святых місій. Гэта ўжо значна карацейша, толькі 4 дні, трошку іншыя, зусім іншыя тэмы гэтых казанняў. І тады ў гэтых спатканнях з людзьмі мы бачым, што ці нешта змянілася, ці ўсё засталося па-старому, бо, канешне, гэта не закране ўсіх. І нават калі хтосьці моцна эмацыйна перажывае святыя місіі, гэта не значыць, што адразу ўсё яго жыццё пераменіцца, бо на гэта мусіць быць канкрэтнае асабістае рашэнне. Ой, вспомнила, што яшчэ хацела запытацца. Вельмі часта забараняюць Радыё Марыя, мы проста хацелі трансляваць гэтыя місіі, так? То не дазваляюць. Чаму? Гэта штосьці такое інтымнае, што не для распаўсюду, ці чаму такі падыход? Гэта ў першую чаргу робіцца дзеля таго, каб людзі фізычна былі прысутныя. Духоўна мы з усімі яднаемся. Духоўна можа перажываць кожны, таму што таксама як са святой імшой. Калі мы перажываем перад радыё, ці перад экранам камп'ютара, ці перад тэлебачаннем, мы усведамляем сабе, што гэта святая імша, але ўсё ж такі гэта не тое. Тым больш, што гэта не проста якіясьці, так як я ўжо казаў, якіясьці рэкалекцыі, якія трэба выслухаць, нешта там перапусціць пра сябе. Тут падчас святых місій важная прысутнасць, фізычная прысутнасць. І таму, напрыклад, у нас мы адклікалі некалькі серый святых місій па прычыне гэтай эпідэмічнай сітуацыі, бо няма людзей у касцеле ў такой паўнаце, як яны павінны быць. Хтосьці хварэе, хтосьці баіцца і так далей. Розныя былі сітуацыі, і таму хочам, каб ўсё ж такі людзі змаглі фізычна быць прысутныя, бо гэта вельмі важна. Зразумела. Добра, тады трохі мяняем тэму, так? Рэдэмтарысты цесна звязаныя з культам Маці Божай нястомнай дапамогі. Чаму? Гэта гісторыя ў параўнанні з гісторыяй нашай кангрэгацыі, яна даволі новая, бо не так даўно мы перажывалі 150-годдзе пераказання іконы Маці Божай нястомнай дапамогі нам, рэдэмтарыстам. Гэта адбылося падчас пантыфікату папы Пія, але цяпер баюся сказаць, каторага, бо іх троху было. Не памятаю дакладна, каторы гэта быў па ліку, хіба што 9, але я не ўпэўнены, што да гэта. І ад таго моманту яна як бы звязаная з намі. Рыс марыйны, ён у нас ад самага пачатку, ад нашага заснавацеля. Дарэчы, ён меў вялікае набажэнства да Маці Божай добрай рады. У яго заўсёды на століку, там, дзе ён працаваў, заўсёды гэта ікона была. Кожныя 15 хвілін, яго часы адбівалі 15, кожныя 15 хвілін ён маліўся «Вітай, Марыя». Неважна, што б ён рабіў, 15 хвілін прайшло, «Вітай, Марыя», і потым вяртаўся да працы. І так дзень яго праходзіў. І у 19 стагоддзі мы атрымліваем ад папы рымскага гэтую ікону Маці Божай нястомнай дапамогі, каб з ёй ісці па свеце, бо
яна вельмі добра таксама паказвае на тое, што і для нас важна менавіта на шчодрае адкупленне. Вось гэты жэст далоні, якая паказвае на Езуса, як бы падтрымлівае сваё дзіця, але паказвае на Езуса. Ён таксама стаўся нам вельмі блізкім, бо дзякуючы яму мы таксама дакранаем шмат сэрца, бо гэта сэрца мамы, якое дакранаецца да свайго дзіцяці. І, дарэчы, дзіўная справа, бо калі хоць бы, напрыклад, у Польшчы адзін з нашых сабратоў рабіў даследаванне, калі на землях польскіх паявіўся абраз Маці Божай нястоўнай дапамогі, то як аказалася, што гэта было нашмат раней, чым там рэдэмтарысты з'явіліся. Добра, пра з'яўленне тады рэдэмтарыстаў тут у нас, не ў Польшчы, а в Беларусі. Калі было? Хто тут з'явіўся упершыню? Пачалося гэта у 88 або 89 годзе, я ўжо дакладна не памятаю, там дзесьці на памежжы гэтага часу, калі вось пачаліся гэтыя перамены, перастройка пачалася, вось тады з'явілася якаясьці рэальная магчымасць, што жыццё касцельнае адновіцца таксама і на беларускіх землях. Вось тады хіба што тады яшчэ на запрашэнне тады яшчэ ксяндза біскупа Тадэуша, бо ён быў прызначаны першым біскупа-адміністратарам на тэрыторыі Беларусі, і тады з'явіліся рэдэмтарысты на Гродзеншчыне. Там яны правялі шмат рэкалекцый, тут і там місій. І некаторыя з іх, дарэчы, з той першай хвалі нават адзін застаўся да сённяшняга дня. Отец Анджей Шчупал, і ён, можна сказаць, таксама удзельнічаў у заснаванні Гродзенскай дыяцэзіі. Будучы раней трошку, чым нават на гэтых землях, чым паўстала дыяцэзія, ён шмат таксама сілаў улажыў хоць бы у катэхізацыю, бо ён быў доўгі час адказным за катэхізацыю Гродзенскай дыяцэзіі. Дарэчы, ён вось шмат намаганняў цяпер прыкладае да фармавання катэхетаў Гродзенскай дыяцэзіі, вось гэта каледж катэхетычны святого Казіміра, які пару гадоў назад атрымаў дзяржаўную рэгістрацыю, это вось, скажем так, яго дзіцё. Вось гэта ад яго бярэ свае пачаткі. І ён таксама вось выкладаў у Гродзенскай семінарыі, шмат чаго зрабіў для дыяцэзіі Гродзенскай. Але не ён адзіны, бо было шмат рэдэмтарыстаў, якія працавалі ў Гродзенскай дыяцэзіі, многія былі пробашчамі ў розных парафіях, адзін нават пахаваны дакладна, каб цяпер не прыдумаць, у Макараўцах. Дакладна, это вось там бліжэй уже да польскай мяжы, застаўся тут, бо ён быў пробашчам і таксама пры касцеле пахаваны. Вось на сённяшні дзень ужо гэтых рэдэмтарыстаў з Польшчы, якія, скажем так, перанеслі нашу кангрэгацыю на землі беларускія, большасць з іх ужо альбо ў Польшчы, альбо разам з панам Богам там дзесьці, бо ўжо дапоўнілі свой век на гэтай зямлі. І на сённяшні дзень ёсць 7 рэдэмтарыстаў ужо, якія паходзяць з Беларусі. 4 працуе ў Гродні, 2 у Мінску, і яшчэ адзін пакуль што нова прысвечаны святар, ён знаходзіцца ў Польшчы. Такая была дамова, што ён застанецца яшчэ на гэты год, так набрацца трошку вопыту і потым вернецца на Беларусь, каб тут працаваць. Такім чынам, большасць рэдэмтарыстаў, якія ёсць на Беларусі, яны сканцэнтраваныя на Гродзеншчыне. Быў, канешне, адзін момант, калі вось была спроба распачаць служэнне ў Віцебскай дыяцэзіі, дакладна ў гарадку. Але, на жаль, там розныя такія справы выйшлі, і мы пакінулі гэтую парафію, але потым знайшліся ў Мінску. У Мінску гэта акурат парафія святога Лукі, так? Там рэдэмтарыст? А чаму Сокал тады вы не называеце? Сокал парафія Маці Божай Ларэтанскай. Так. Але ж вы адтуль. Так. Парафія Маці Божай Ларэтанскай. Парафія святого Лукі — гэта дыяцэзіяльная парафія. Так. Гэта не наша. Ці казалі просто там парафіяне, што вось рэдэмтарыст. Гэта не наша парафія. Маці Божай Ларэтанскай — гэта наша парафія. І ведаю таксама, што розных абрадаў ёсць рэдэмтарысты, так?
вось я заўсёды маю праблему, бо мне забываецца адзін абрад. У рэдэмптарыстаў увогуле 5 розных абрадаў. Ну, найбольш для нас знаныя гэта рымскія католікі і грэка-католікі або уніяты, па-рознаму іх называюць на нашых землях. Гэта найбольш знаныя. 3 іншыя адгалінаванні гэта ўжо для нас, ну, для большасці рымскіх католікаў гэта экзотыка. Таму вось хоць бы назва халдзеі ці сірамалабарцы, гэта ўжо такія настолькі касмічныя назвы, але ёсць такія таксама хрысціянскія супольнасці, якія маюць зусім іншую традыцыю, яны належаць да так званых усходніх касцёлаў каталіцкіх, таму я пра іх распавядаць не буду. Там яшчэ адзін, я ўжо гавору, 5-й абрад мне заўсёды там уцякае. Але ведаю, што ёсць 5 розных абрадаў. У нас тут грэка-каталіцкага і... Так. З Беларусі паходзіць 2 рэдэмптарыстаў усходняга абраду. Яны належаць да іншай структурнай адзінкі, яны належаць да правінцыі Львоўскай, мы належым да правінцыі Варшаўскай. Але ёсць такі эксперымент, не ведаю, як гэта далей будзе развівацца. Вось ёсць адзін рэдэмптарыст усходняга абраду, ён у Гродні знаходзіцца, жыве ў нашай супольнасці. Ну, то бок вы перасякаецеся, да? Так. Не гледзячы на розныя правінцыі. Не тое, што мы правінцыі. адызаляваныя. У семінарыі, бо мы усе рэдэмптарысты адсюль з Беларусі рымскага абраду, яны праходзяць фармацыю ў Польшчы. І яшчэ да нядаўніх часоў, вось тады, калі я таксама быў у семінарыі, разам з намі вучыліся хлопцы з Украіны, са Славакіі, часам паяўляўся хтосьці з Чэхіі, і таксама розных абрадаў. І мы былі ў адной семінарыі, вось таму дзесьці там якісьці кантакты заўсёды з'яўляліся. Хоць такіх, скажам, глобальных якісьці кантактаў у нас, на жаль, няма па прычыне вось гэтых розных абрадаў, розных стыляў працы таксама. То тут уже значна менш, больш такія персанальныя. Отец Віктор, а як вы асабіста пазнаёміліся з рэдэмптарыстамі? Чым яны вас так захапілі, што вось захацелася таксама пайсці ў гэтую кангрэгацыю? Калі ў мяне дзесьці там нарадзілася гэтая думка і пачуў, што Пан Бог дзесьці мяне кліча да святарства, быў нават момант, што я быў у дыяцэзіяльнай семінарыі у Гродні, але потым такая свядомасць таго, што можа так здарыцца, што я буду дзесьці там на парафіі, невядома дзе, адзін, яна трошкі мяне пужала. І таму яксьці так вось адчувалася гэта імкненне ўсё ж такі да супольнасці. Што яшчэ пераважыла, то тое, што я сам паходжу з парафіі, дзе служылі і служаць далей рэдэмптарысты. Дарэчы, я той самай таксама парафіі працаваў. І вось гледзячы на іх спосаб супольнага жыцця, вось яксі там мне было бліжэй, хоць у Гродні таксама яшчэ ёсць францішкане, потым з'явіліся сэрцане, то аднак мне дзесьці да іх так было далёка, і ўсё ж такі рэдэмптарысты у маім жыцці пераважылі. Ну, конечно, не шкадуеце, правильно? Не. А давайте зробім такую хвілінку рэкламы ўласнай кангрэгацыі. Чаму гэта добра? Чаму гэта добра? Так. Гэта заўсёды справа спаткання з другім чалавекам. Нават для нас не столькі важна тыповае душпастырства і дапамога вось на месцы людзям, сколькі для нас важны кожны чалавек. Неважна, дзе ён будзе знаходзіцца. І калі мяне Пан Бог пашле нават за 100, за 200 кіламетраў ці нават на другі канец свету, я ўсё роўна пасланы да таго, каб спаткацца з гэтым чалавекам, бо праз мяне Пан Бог хоча паказаць яму сваю велізарную, несамавітую любоў, якую ён хоча дарыць кожнага чалавека. І вось мы, асабліва як місіянеры, бо не гледзячы на тое, што я казаў, што ёсць прызначаны да служэння місійна, кожны з нас місіянер, кожны рэдэмптарыст місіянер, і ён пакліканы да таго, каб несці вось гэтую радасную навіну, што Бог цябе любіць, ён пакліканы да кожнага чалавека. Дзякуй, Отец Віктор, за расповед. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Дзякуй вялікі. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім.
Манаства на Беларусі.